Алина Романовна, вітаем вас. На малой родине у Вязанце Янка Купала провел вельмі шмат часу, але ж дагэтуль чым яна прываблівае наведвальнікаў? Па-першае, тым, што гэта радзіма вялікага паэта, нацыянальнага паэта, паэта, які з'яўляецца сімвалам нашай краіны. Па-другое, гэта тое месца моцы, гэта такое духовнае апірышча для нас, для ўсіх беларусаў. Сам філіал быў створаны 75 гадоў таму назад. У 1946 годзе на хаце, дзе нарадзіўся Янка Купала, была адкрыта мемарыяльная дошка, якую адкрыла і ўсталявала Владіслава Францаўна, жонка паэта і першы дырэктар нашага музея. А ў 1948 годзе быў створаны філіал Вязанка. Да 90-гадовага юбілею паэта ў 1972 годзе быў створаны купалаўскі мемарыяльны запаведнік Вязанка. І вось менавіта з таго часу у нас існуе традыцыя праводзіць на радзіме Янкі Купалы свята. Дзень нараджэння паэта – гэта свята паэзіі, песні і народных рамёстваў, якое ідзе пад купалаўскімі словамі, з адною думкаю аб шчасці Беларусі. І вось за гэты час купалаўскую вязанку наведалі практычна ўсе беларускія паэты, пісьменнікі, літаратары. Якіх намаганняў каштавала жонцы паэта Владіславе Францаўне, ды і ўсім, хто аднаўляў вязанку, стварэнне яе экспазіцыі? Мы ведаем, што трагічны быў і лёс яго архіва. Дом у першыя дні вайны згарэў, згарэла дача ў Ляўках, а ўсе асноўныя матэрыялы, дакументы, рукапісы, яны знаходзіліся там. Пасля вайны Владіслава Францаўна пачала гэту кропатлівую працу. І якраз такі у той пастанове, якая была падпісана 4 жніўня 1945 года, там напісана пачаць будаўніцтва літаратурнага музея ў Мінску, на тым месцы, дзе быў дом Янкі Купалы, стварыць філіал у Ляўках, стварыць філіал у Вязанцы. Мемарыялізацыя Вязанкі, яна надавала вялікую ўвагу. Яна вельмі шмат сустракала з мясцовымі жыхарамі, якія яшчэ памяталі бацькоў Янкі Купалы. Яны памяталі гэтага малога хлопчыка, якому было крыху больш за год, калі вуцэвічы пакінулі Вязанку. Дом, дзе нарадзіўся Янка Купала, ён, на жаль, не захаваўся. У 1972 годзе пры стварэнні купалаўскага мемарыяльнага запаведніка дом быў адбудаваны. Наогул у нас такія, напэўна, мары, што некалі ўсё ж такі нам удасца адбудаваць сядзібны дом Замжыцкіх, таму што Замжыцкім вязанка належала з 1807 да 1939 года. Вязанка – мемарыяльнае месца, распавядае нам пра Купалу. Але ж якія яшчэ экспанаты робяць яго экспазіцыю больш шырокай за выключна сямейную гісторыю Луцэвічаў? Наша экспазіцыя ў вязанцы, яна складаецца з двух частак – мемарыяльнай і літаратурна-дакументальнай. Вось якраз у мемарыяльнай частцы нашы папярэднікі знавілі той інтэр'ер, хаты, у якой нарадзіўся Янка Купала. І, канешна, кожны чалавек можа прыйсці, дакрануцца да купалавай калыскі. Традыцыя, якую заўсёды падтрымліваюць беларускія літаратары, калі прыязджаюць у Вязанцы, таму што добрая прыкмета дакрануцца да калыскі Янкі Купалы. На тэрыторыі Вязанкі знаходзіцца помнік Янку Купалу, які зрабіў Заір Азбуру. Хачу падкрэсліць, што Янка Купала сябраваў і падтрымліваў Заіра Азбуру, асабліва калі ён вучыўся ў Ленінградзе ў акадэміі мастацтваў. Наогул Купалы і Владіслава Францаўны была такая традыцыя аказваць падтрымку маладым таленавітым людзям. Але яшчэ такая цікавая дэталь, што ў якасці пастамента на помнік Янкі Купалы выкарыстаны пастамент Александра II, які стаяў тут у Мінску, і ў 72 годзе быў створаны парк імя Янкі Купалы, быў усталяваны вялікі помнік Янка Купала ў Мінску, а вось той азбурскі, нават не помнік, ён бюст, яго перавязлі ў Вязанку. І сёння гэта таксама цікавая дэталь у нашым аповедзе. Алена Романовна, дзякуй, і не сумнявайся, што пасля нашай размовы шмат каму будзе цікава далучыцца да спадчыны паэта.